Вітаем, вы слухаеце другі сезон падкаста «Галаваломка на палатно». Ён ліхаманкава насіўся па двары ад абкрываўленага і знямоглага мужчыны да ледзь жывой жанчыны. Яго суседзям заставалася жыць некалькі хвілін. Ён біў іх палкай і ножом, дзесяткі удараў і большасць у галаву. Калі сусед ужо не дыхаў, прыйшла чарга суседкі. Апошнім штрыхом забойцы былі цвікі ў вочы жанчыны. Цела Фацеевых Алексей Михаленя нават не збіраўся хаваць. Кінуў труп суседа ў гародзе, а жанчыну цягнуў у падвал, а сам пайшоў дадому адзначаць нядаўняе вызваленне з турмы. Гэта былі апошнія забойствы, якія здзейсніў Алексей Михаленя. Міліцыя зловіць яго хутка, калі ён нібыта збіраўся на працу ў Расію. Яшчэ праз год яго расстраляюць у Пішчалаўскім замку ў Мінску. Алексей Михаленя нарадзіўся ў 1984 годзе ў Ельскім раёне Гомельскай вобласці. Праз 2 гады выбухне Чарнобыль, і частка Гомельшчыны на доўгія гады стане рэгіёнам, дзе жыццё будзе не вельмі бяспечным з-за радыяцыйнага фону. У Алексея былі бацькі, але ён жыў і вучыўся ў школе-інтэрнаце. Дзяцінства і юнацтва Михалені было не надта радасным. Ён так і не змог атрымаць сярэднюю адукацыю, рана даведаўся пра існаванне шкодных звычак, а яго любімай стане распіццё алкагольных напояў. Грошай у Алексея было заўсёды мала, і адкуль яны маглі ўзяцца ў маладога хлопца, пра якога не клапаціліся бацькі і які не збіраўся сумлена працаваць. Михаленя хутка знайшоў выйсце. Грошы можна было вымагаць у знаёмых і купляць яшчэ больш алкаголю. Яго крымінальныя прыгоды таксама пачыналіся і ўрэшце рэшт скончыліся на алкаголі. Адзін з першых эпізодаў адбыўся ў кастрычніцкі вечар 2002 года. Яшчэ непаўналетні Алексей выпіваў разам са знаёмым, такім жа непаўналетнім хлопцам. Дарэчы, усе далейшыя злачынствы, акрамя апошняга, ён будзе здзяйсняць са сваімі сябрамі. Калі алкаголь скончыўся, хлопцы вырашылі знайсці яшчэ грошай. Адзіным правільным рашэннем, падумалі яны, будзе абрабаваць таго, у каго гэтыя грошы дакладна будуць. Ахвярай стаў знаёмы ім пенсіянер. П'яныя хлопцы падышлі да хаты сталага мужчыны, выбілі вокны ў яго хаце і абрабавалі. Гісторыя на гэтым не скончылася. Пенсіянер ведаў Алексея, таму на наступны дзень знайшоў яго і вырашыў пагутарыць. Михаленя, усё яшчэ ці нават зноў, быў у стане алкагольнага ап'янення. Пад руку яму трапіла драўляная качалка, якую звычайна раскатваюць цесты, і пачаў збіваць мужчыну. На шчасце, ён застаўся жывым. Яшчэ праз тыдзень пасля таго выпадку Михаленя са сваім сябрам вырашылі абрабаваць іншых пенсіянераў. Яму зноў спатрэбіліся грошы. Злачынства запланавалі на ноч. Яны ціхенька выставілі вокны і залезлі ў чужы дом. Але незаўважна скрасці грошай не атрымалася. Гаспадары прачнуліся і пачалі аказваць супраціў злодзеям. Тыя ў адказ пачалі збіваць пенсіянераў, білі лапатай, кулакамі і нагамі, а дабілі старых заточкай, а затым проста ўцяклі з месца злачынства. Праз дзень Михаленя са сваім сябрам, відаць, працвярозілі і вырашылі, што трэба схаваць усё, што зможа вывесці на іх. Яны вярнуліся ў дом старых, пачалі змываць кроў з падлогі і сцен. Целы забойцы вырашылі таксама схаваць. Завярнулі загінулых у коўдры, кінулі іх у тачку, каб было зручней перамяшчаць, і павезлі да бліжэйшай рэчкі, да Прыпяці. Ля рэчкі сябры па злачынству прывязалі да цела ў грузы, каб яны пасля не ўсплылі, і скінулі ў ваду. Вы можаце падумаць, што Михаленя на гэтым спыніўся, але не. У хуткім часе Алексей разам з яшчэ адным сваім знаёмым паехалі ў Мазырскі раён. Там яны выпадкова сустрэлі 67-гадовага мужчыну, які збіраў грыбы. Хлопцы абрабавалі безабароннага сталага мужчыну, а затым пачалі жорстка збіваць. Михаленя не спыніўся на збіцці. Дастаў нож і ударыў ім па шыі грыбніка. Хлопцы думалі, што мужчына ўжо памёр, таму проста скінулі яго ў яр, закідалі цела галінкамі. Ледзь жывога мужчыну знайшлі мінакі. Яго даставілі ў шпіталь, аднак выжыць пасля нападу той не змог. Праз некалькі дзён у бальніцы ён памёр. З Мазырскага раёна хлопцы не з'ехалі і працягнулі здзяйсняць злачынствы там. На Мазыршчыне ёсць такая вёска Праўцюкі. Звычайная беларуская вёска, пра існаванне якой было вядома яшчэ ў часы Рэчы Паспалітай, а падчас савету там стварылі калгас. Аднак ужо ў незалежнай Беларусі колькасць жыхароў бязлітасна падала. У час, калі яе наведаў Михаленя, там жылі некалькі дзесяткаў чалавек. У Праўцюках працавала крама. Алексей з прыяцелем зайшлі ў гэтую сельскую крамку, але выручка там аказалася невялічкай. Прадаўца жанчыну пачалі збіваць. На шум адрэагавалі паляўнічыя, якія былі побач.
Яны пачалі страляць у паветра, гэтага моцна спужаліся Міхалене са сваім таварышам і ўцяклі праз дзверы ззаду крамы. Паляўнічыя пусцілі сваіх сабак па следу злачынцаў. Сваяк пацярпелай прадаўшчыцы крамы, таксама паляўнічы, даведаўся ад сяброў пра напад, пагнаўся за злодзеямі на матацыкле і змог іх злавіць, а пасля здаў у міліцыю. Пакуль Міхалене знаходзіўся ў СІЗА за разбой, следчыя даследавалі акалічнасці справы знікнення і магчымага забойства пенсіянераў, тых, што забіў Міхалене і яго сябр. Пра зніклых пенсіянераў сталі трывожыцца сваякі, а дома знайшлі толькі сляды крыві, а іх саміх нідзе не было. Следчыя хутка высветлілі, што ў Міхалене былі дрэнныя адносіны з гэтымі пенсіянерамі, таму ён стаў адным з галоўных падазраваных. У ізалятары яго дапыталі, а ён і прызнаўся ў забойстве. Целы забітых пенсіянераў не знайшлі, не дапамаглі нават вадалазы. Сілавікі лічылі, што Міхалене хлусіць наконт таго, што целы скінулі ў Прыпяць і шукалі ў іншых месцах. Праз час вадалазы змаглі дастаць са дна Прыпяці толькі коўдру, у якую загарнулі цела аднаго з забітых. Следчыя працавалі над справай цэлы год, праводзілі шматлікія экспертызы. Кроў, якую знайшлі ў доме, змаглі ўстанавіць як кроў зніклых пенсіянераў. Амаль праз 2 гады пасля забойства прыяцелю Міхалене прысудзілі 25 гадоў пазбаўлення волі, а самому Алексею далі 12 гадоў. Праз некалькі месяцаў пасля вынесення прысуду на беразе Прыпяці знайшлі чалавечыя косткі. Экспертыза паказала, што гэта парэшткі зніклых пенсіянераў. У 2014 годзе Міхалене выйшаў на волю. Доўга на свабодзе ён не прабыў. Яго затрымалі за крадзеж і прысудзілі 1,5 гады зняволення. Зноў на волю Міхалене выйшаў напрыканцы лютага 2016 года. Усяго праз тыдзень Алексей зноў трапіцца на злачынстве. Гэта апошняя злачынная гісторыя ў жыцці хлопца пачнецца 4 сакавіка 2016 года у яго роднай Нароўлі. На той момант Алексей амаль тыдзень адзначаў сваё вызваленне з турмы, практычна ўвесь час ён быў у стане алкагольнага ап'янення. Бацька Алексея Аркадзь нібыта папрасіў сына схадзіць да суседкі за нажніцамі. Суседзямі была пара Фацеевых. 61-гадовы Віктор жыў разам са сваёй сястрой, 59-гадовай Раісай. Згодна з гісторыяй Міхалене, якую ён расказваў падчас следства і судовага працэсу, ён сапраўды пайшоў па нажніцы да суседзяў. У першай суседкі, да якой ён зайшоў на двор, нажніц не было. Магчыма, гэта і змагло выратаваць ёй жыццё ў той дзень. Менш пашанцавала тым самым Фацееву. У іх доме з Міхаленем дакладна адбыўся канфлікт. Дагэтуль невядома і больш ніколі не стане вядомым, чаму людзі пасварыліся. Потым Міхалене пачаў збіваць Віктара і Раісу палкай і нажом. Большасць удараў прыйшлася ў галовы ахвярам. Калі Міхалене забіў Віктара, то пачаў дабіваць жанчыну. Яна ўжо не магла супраціўляцца, а хлопец выкалаў ёй вочы цвікамі, якія трапілі яму пад руку. Мёртвага мужчыну ён кінуў у агародзе, а жанчыну ў падвале дома. На наступную раніцу цела забітых сваякоў знайшоў племяннік. Сілавікі затрымалі Міхаленю амаль адразу, а ён, быццам нічога не здарылася, збіраўся на заробкі ў Расію. Следчым Алексей расказваў, што ініцыятарамі сваркі сталі суседзі. Яны нібыта накінуліся на яго з ганку, а ён толькі абараняўся. Следчыя праверылі гэтую версію, і яна аказалася непраўдзівай. Высветлілася, што ў доме Фацеевых Алексей выкраў з гаспадаром Віктарам цыгарэту і нейкі час правёў з суседзямі ў хаце. Судзілі Міхаленю ў Гомелі. Яму прызначылі смяротнае пакаранне. У пастанове адзначалася, што Алексей ніколі не зможа змяніцца. Шкадаванне пра то, што здарылася, вядома, ёсць, але цяпер мне гэта не дапаможа. Саскокваць з вышэйшай меры на пажыццёвае, думаю, не варта. Няхай лепш адразу дадуць расстрэл. Казаў абвінавачваемы ў судзе. Міхаленю расстралялі ў маі 2018 года. У гэты час камітэт па правах чалавека ААН разглядаў зварот Міхалене, яго туды накіраваў яго бацька. Камітэт прасіў беларускія ўлады на час разгляду адкласці выканання прысуду. Праз 3 гады камітэт апублікаваў рашэнне, у якім адзначалася, што беларускі суд парушыў правы Міхалене на жыццё паводле пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах. Дзякуй, што былі з намі, гэта падказ «Галаваломка на палатно». У наступным выпуску мы раскажам пра адно з першых замоўных забойстваў бізнесмена ў Беларусі і тое, як справу расследавалі і нарэшце раскрылі праз 10 гадоў.